Сегодня мы паспрабуем адрамантаваць яшчэ одну старушку. Гэта машина яна з 1994 года. Яна яшчэ, калі сябе ўявіць, ведала іншых кіраўнікоў нашай дзяржавы, акрамя таго, які зараз у нас ёсць. Ну, тым не менш, яна працавала і здарылася наступнае. У яе загулі падшипники. Таму наша задача зараз разобрать, добраться до подшипников и поменять их. Тут яшчэ рамень такі клінавідны, як у старых авто на генератор. Да, генавал. Гудзіць як. Так, а цікавы рухавік. Рухавік выдатна. Тут пластиковый бак, он адрозніваецца ад усіх бакаў, што мы раней бачылі. И здаецца, что он разбирается, потому что есть вот гэты хомут. Мы паспрабуем его открутить и поглядим, что будет далее. Довольно легко сняўся хомут. И вот, калі ласка, наш барабан. Засталося только его неким чином достать отсюда. Но это уже дело техники. Вал мы выбили с подшипников с допомогой молотка и гайки. Потом скинули две пружины, чтобы бак пошел вниз. И зараз настаем. Вось 26 год працы. Будзе чым займацца керхеру. Мы бачым сальнік тут падгрызены. Будзем глядзець далей. Сам барабан. Крыставіна у выдатным стане. Нічога з ёй не здарылася, як у Арыстоне, якая амаль уся была пагрызена. Гнездо пад падшипнік. Ну вось яно так бліскучае, таму што хутчэй за ўсё яно грызла тут. Да, тут адчуваецца выемка. І сам бак. Вось он пластикавы. Цудоўныя тэны. Ніякага тут скарба няма. Керхером помыем і будзе выдатна выглядаць. І тут, каб змяніць падшипнікі, нам не трэба разбіраць усю машинку. Зроблена дастаткова даступна, ну, таму што вялізныя памеры, і таму што зроблена была у далёкім 94 годзе. Тому так и все и робится. На что хочется звернуть увагу, что машинка працавала 26 год день у день, але дастаткова прыстойны стан. И тэны тут, ну гэны тэн мы меняли, гэнаму тэну 25 год, бо першы тэн мы спалили, калі добавили мыльнага раствору сюды. Але так тады было модно добавлять мыло у порошок, бо порошок был дорогі. И тэн згарэў адразу. Але прайшло 25 год з новым тэном. Такой критичной накипи на ім нема. Тут так само такого бруду. Тому ж працавала яна добра і прыстойна. Разобрали ушчэнт гэтую машинку. Тут цікавыя стаяць вось торсіёны такія. У яе. Калі гэта старая модель, у новых моделях там уже больш падобныя на амартызатары, то тут такія торсіёны. Вось гэта ўсе наши вантробы электрычныя. Кабель сілкавання, кондзёр для пусковой, для рабочей обмотки рухавіка. Это у нас фильтр стоит. Что тут еще? Пневмодатчик. Это когда все, хутчэй за ўсё, адказвае за ўзровень воды у баку. Так. Вось гэта датчик регулятора температуры. Тут такі капіляр сунецца. Тут все працоўнае. Вось вашей уваге термостат альбо датчик перагрэва. Ён разлічаны там на нейкую температуру, каб не згарэла. Так, гэта зразумела, розныя клапана, команда аппарат, программатор, так сказать, и рухавік. Рухавік тут асинхронны. Калі у Whirlpool напереди, што мы рамантавалі, быў калекторны рухавік, то гэта асинхронны. Тут у яго ёсць обмотка працоўная, для якой вось патрэбен гэты кандэнсатор. І, дарэчы, на гэтай на шыльдачкі написано 16 микрофарад, але у нас такі кондзёр стары, родны яго згарэў. Я некалі набываў іншы кондзёр, ён на 22 микрофарада. Ну, так само працуе выдатна. І гэты рухавік двуххуткасны. Вялізная хуткасць, это яго ідзе на обороты на отжим. И меньшая хуткасць 300 оборотов, гэта ідзе уже на саму стирку. И, зразумела, ён реверсивный. Ён можа як у один бок крутиться, так и у іншы бок, у другі бок крутиться. Рухавік іспанскі.
Выглядае ён дастаткова добра, але ну ржавее. Ржа бярэ яго, мы будзем усё гэта чысціць і, мабыць, даже і пафарбуем. Зараз наша задача памыць гэны бак, памыць каркас, сам гэны адпральнае аўто, каб все было чыстенько. Вось так выглядае набор для зборкі пральнай машыны наша, якая працавала 26 год. Что яшчэ? Здесь вот задняя крышка. Мы выбили подшипники. Тут вот у нас был 205 СКФ французский, з гэтага боку 203 СКФ итальянский. Гэны подшипник итальянский яшчэ больш-менш. Гэны был более нагружаны. И он уже рыпіць тут и гручыць вовсю. Зняли мы сальник, вот что атрымалася. По гэным памерам будем шукаць сабе новый сальник. И будем збирать.